Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыо. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыо і Е-прамовы, як звычайна. Вы нас можете глядзець і слухаць праз аккаунты Еўрарадыо ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Палітыкі, якія заявілі пра свой удзел у прэзідэнцкай выбарчай кампаніі 2020 года, працягваюць дзяліцца сваімі стратэгіямі перамогі. І кожная такая стратэгія выклікае супраціў з боку прыхільнікаў байкоту. Пра новую стратэгію перамогі і чым яна не падабаецца прыхільнікам байкоту мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі, а гэта лідар руху за свабоду Юрась Губарэвіч і філосаф Владимир Мацкевич. Добрый день, шановное господарство. Добрый. Я вам хоть и пропанаваў каву, але спадзяюся, что до того, как облівацца кавай, справа все ж таки не дойдзе. Толькі про гэта і марыце ў сваёй перадачы, каб быў движ і было Гляньте, цікава. як вы мяне раскусілі. Да, я сказал, что спадзяюся не будете, але с таким намеком можа дойдзе нарэшце. Таким чынам, Юрась Губарэвіч, один з прэтэндэнтаў на адзінага кандыдата ад апазіцыі, учора падзяліўся сваім бачаннем, як здабыць перамогу, але прычым не толькі у розумах і ў сэрцах выбаршчыкаў, але і у рэчаіснасці. Юрась, асноўныя тэзы, як перамагчы? Трэба адразу адзначыць, што гэта комплексны падыход, і ключавой фігурай тут з'яўляецца асоба адзінага кандыдата, бо без аб'яднання апазіцыі, без таго, каб паказаць грамадству рэальную альтэрнатыву, нешта дамагчыся на гэтых выбарах будзе нерэальна. А іншае пытанне, ось як зламаць стандартны сцэнар фальсіфікацыі. Сцэнар насамрэч стандартны, бо ўлады ад выбараў да выбараў робяць адно і тое ж, і апазіцыя спрабуе гэтаму супрацьпаставіць ізноў адно і тое ж. Гэта плошчы. Плошчы, выхад масавы людзей на вуліцу, но выхад ужо у дзень выбараў, нават увечар, калі все фальсіфікацыі адбыліся. Калі бюлетэні ці падлічаны, ці не падлічаны, але пратаколы складзеныя, запоўненыя і лічбы выведзеныя на экран. Іх транслююць. І для самой улады, і для часткі грамадства, якая да гэтага часу можа верыць в то, што ў нас насамрэч Беларусі адбываюцца выбары, і сацыялогія гэта пацвярджае, выхад людзей на вуліцу азначае спробу дзяржаўнага пераварота, нешта супрацьзаконнага, па-за рамкамі заканадаўства і канстытуцыі. І, натуральна, тады жорсткія дзеянні ўладаў на разгон такіх плошчаў знаходзяць апраўдання. І сярод сілавікоў, якім гавораць, што выконваеце закон, разганяеце, там, і сярод часткі прыхільнікаў улады, якія ёсць грамадстве. Мая прапанова правесці плошчу. Плошчу трэба правесці, даючы людзям магчымасць легальнага выхаду. Калі супраць іх не можа быць скіраваны рэпрэсіўны апарат. А гэта за дзень да выбараў, субота, вечар пятніцы, ці нейкі іншы дзень, напярэдадні галасавання, напярэдадні асноўнага дня, сустрэча з кандыдатам. Тут ужо можна збіраць десяткі тысячаў, сотні тысячаў. Я думаю, грамадскі патэнцыял аграмадны, і людзей, якія хочуць пераменаў, вельмі шмат Беларусь. І калі мы збіраем такую плошчу, мы дэманструем перадусім тым жа самым сілавікам, уладзе, але і сябрам выбарчых камісій, якіх 60 тысяч па ўсёй Беларусі. Што глядзіце, на чым баку сіла. Бо чаму гэтыя людзі, збольшага ж, яны лічацца сумленнымі, там ёсць настаўнікі, ёсць там інжынеры, дактары і так далей. Чаму яны ідуць на фальсіфікацыі выбараў? Бо яны баяцца пакарання, яны хочуць быць на баку тых, хто мацней, хто выйграе. Калі грамадства дэманструе, што ўсё ж такі сіла на іншым баку, што збіраюцца сотні тысячаў і гавораць, нам патрэбныя перамены, і мы не патрабуем ад вас парушэння закона, проста адкрыта, празрыста, сумленна палічыце гэтыя бюлетэні. Всё, это адзінае патрабаванне. Тады сітуацыя можа зварухнуцца. Каб умацаваць вось гэтую магчымасць змены падыходаў, трэба накіроўваць людзей на выбарчыя участкі. Десяткі людзей, а сярэдні участак па Менску гэта 2000 чалавек. 20 чалавек это 1% ад колькасці выбарцаў ввогуле на выбарчым участку. Калі яны прыходзяць са статусам назіральніка, а гэта мы можам забяспечыць у рамках кампаніі права выбару, рух за свабоду можа даць накіраванне. Калі яны прыходзяць і патрабуюць ад камісіі, ад сваіх суседзяў, сяброў і знаёмых, што калі ласка, не парушайце закон, падлічыце, вось нас тут шмат, і вось гэты адзінокі міліцыянт, які забіўся ў кут, вам не дапаможа, можна паламаць сітуацыю на кожным канкрэтным участку. І зноў дзейнічаючы ў рамках закона. Улада не здольная будзе нешта супрацьпаставіць. Магчыма, тут будуць завагі да гэтага плана, магчыма,
ён падлягае пэўным карэкціроўкам, но по-моему з таго, што на сённяшні момант прапаноўваецца, гэта найбольш рэалістычна. І галоўнае, яно гарантуе бяспеку і пацвярджае законнасць дзеянняў усіх удзельнікаў гэтага плану. Ну, здавалася б, усё лагічна. Ёсць у мяне, конечно, пытанні да Юрася і яго плану, але вот ваши заўвагі. Ну вот чаму не ўзяць удзел у выбарчай кампаніі, не будем называть это выборы, каб не правакаваць спадара Владимира, але вот дзеля того, каб не зладзіць плошчу напярэдадні. Ну, Зміцер, у вас ёсць пытанні, а у меня іх няма. Бо я не ведаю, да чаго тут задаваць пытанні. Лагічна, але не для 2020 году, не для Беларусі, не для нашай сітуацыі. Гэта логіка не ведаю, з падручніка пра тое, як робяцца выбары ў іншых краінах. Ніякага дачынення да нашай рэчаіснасці гэта не мае, таму якія мне пытанні могуць быць. У падручніках бывае ўсё прыгожа напісана. З якога падручніка спісалі план свой? Гэта план ад жыцця. Ось я, в адрозненне ад іншага суразмоўцы, не займаюсь чистой тэорыяй, я правяраю тое, што мы робім на практыцы. І ось мясцовыя выбары, Мінск, 2018 год. Моцная каманда назіральнікаў, адзін з участкаў, пастаянны прэсінг на камісію. Выніку дамагаецца адкрытага падліку. Па выніках гэтага падліку я перамагаю праўладнага кандыдата і у гэтым пратаколе знаходжуся на першым месцы. Это цалкам рэальна. Я нават не буду спасылацца на свой досвед там этих 2000-х, калі мы там цэлую каманду правялі в гарсавет і перамаглі всех праўладных. На сёння Лукашенко максімальна аслаблены. І ось любыя спробы прыбраць праціўнікаў з гэтага поля боя, там под выглядам байкота, там ці под выглядам нейкай траўлі, там ці нешта іншае, это гульня на карысць Лукашэнкі. Гуляеце на карысць Лукашэнкі, заклікаючы да байкота. Вот здавалася б, на адным участку нават выбарчым здолеў перамагчы кандыдата праўладнага. Ну, правда, не будзем ужо удакладняць, колькі такіх участках на адной акрузе, але тым не менш. Ну, я ж ведаю Юрася з тых часоў, калі ён быў дэпутатам Белазерскага савету. Я тады магу толькі сказаць наступнае, што ўлада, рэжым падрыхтаваліся да гэтых выбараў ужо сёння. Сёння і ўсё, што ў рэчышчы іх уладаў, стратэгіі гэтай выбарчай двукосе, ўсё працуе менавіта на іх перамогу, на тое, што яны дамогуцца. Можна, конечно, нейкія пытанні рытарычныя Юрасю задаць, напрыклад. Юрась, вось калі вы асабіста заклічыце людзей на плошчу, колькі людзей адгукнуцца на ваш заклік? Пытанне не в тым, хто закліча, як закліча. Вот былі досвед там з тымі ж туніяцкімі маршамі, калі мы прыязджалі, і людзі былі радыя вітаць лідараў апазіцыі на чале, можа быць, нават стыхійных збораў, бо для іх трэба быў канкрэтны план, яны это патрабавалі, канкрэтныя прапановы, дзеля чаго збіраюцца, што людзі хочуць, канкрэтна нейкія рэзалюцыі. Таму ўсё роўна лідар знойдзецца. Не важна, якое прозвішча. Важна, якія умовы і важна, якая стратэгія дзеянняў прапануецца. І апошнія вот гэтыя пратэсты, якія былі ў Беларусі, на жаль, яны пад вельмі важнай тэмай сабралі вельмі мала людзей. Не істотна, хто заклікаў. Нехта ў інтэрнэце заклікаў, нехта быў рэальна на гэтых плошчах, но пару соцен удзельнікаў там, ці нават там 1,5 там, ці 1200 на максімум. І гэта зусім не той патэнцыял, які ёсць беларускім грамадстве. Тут важна таксама і аб'яднанне, бо калі кожны будзе цягнуць свой бок, і нехта прапаноўваць канкрэтнае дзеянне, а нехта будзе сядзець і толькі іх ацэньваць і паплёўваць, ствараючы апанента на тым пустым месцы, дзе не павінна быць апанента ўвогуле. Канешне, людзі будуць расчараваныя, і гэта будзе гуляць пэўную дэмаралізуючую ролю. Юрась, я задам пытанне, нягледзячы на тое, што спадара Владимира іх нібыта не мае, я ведаю, што яму ёсць шмат што сказаць, тым не менш. Каментары ёсць. Вот вам пытанне. Ад руху за свабоду на выбарах парламенцкіх мінулага года была Ганна Толчыкова, якая запісала потым стрым, які абляцеў усе СМІ, і так крык душы яго назвалі. Чалавека ўзялі
і на пустым месцы выдалілі з участка, хоць яна там і назіральніцай была з дакументамі і ўсё такое. Пра такія выпадкі, калі на пустым месцы, прыдраўшыся назіральнікаў, выганялі з участка, а то выклікалі на іх міліцыю, мы ведаем процьма. І не толькі з апошніх выбараў. Дзе гарантыя, што вот людзі пойдуць, вот набярэцца столькі людзей, як вы кажаце, 1%, каб прыйшлі назіральнікамі, пагадзіліся пайсці працаваць, што потым іх масава просто не выдаляць з участка і не дадуць ім магчымасці ўплываць на сябраў выбарчай камісіі, каб тыя сумленна лічылі галасы. Можна выдаліць аднаго назіральніка з аднаго участка, можна нават 2 назіральнікаў выдаліць з гэтага участка, асабліва калі на суседніх там пуста. Ну калі на участку 15-20 чалавек і на іншым участку 15-20 чалавек, і так па ўсёй краіне ніякіх сілаў нікаго не хопіць, каб іх выдаліць, тому што сам факт выдалення он незаконны, это просто старшыня камісіі не мае права гэта рабіць, і назіральнікі маюць права не слухацца, яны маюць права патрабаваць адкрытага і празрыстага падліку. Камісія не будзе так рабіць, калі пабачыць, што за дзень ці два да падліку галасоў у Мінску ці ў буйных гарадах збіраюцца аграмадныя плошчы. Калі на вуліцы выходзяць дзесяткі ці сотні тысяч чалавек, старшыня камісіі будзе думаць пра заўтрашні дзень, ён будзе думаць пра панядзелак. І навошта яму рабіць нейкія супрацьзаконныя загады, калі ён можа проста паступіць паводле закона. Ён нават пакарання за гэта не будзе несці, калі выкладзе бюлетэні на стол і падлічыць іх адкрыта перад назіральнікамі. Гэта абсалютна для яго найпрасцейшы шлях выхаду з гэтай складанай сітуацыі. А на плошчы выйдуць гэтыя сотні тысяч, адказваючы, можа, і на папярэдняе пытанне, калі іх пакліча чалавек, які будзе мець статус адзінага кандыдата. І ўжо не так істотна, якое будзе прозвішча ў гэтага чалавека. Ну, Гайдукевіч, напрыклад, Олег. Ну, ён жа не будзе адзіным кандыдатам. А хто будзе? Калі будзе Гайдукевіч, калі будзе Черечень, калі будзе, хто там яшчэ, Калякін, да? І, напрыклад, Губарэвіч. Хто з іх адзіны? Ось вельмі добрая тэза, дзе спадар Владзімир супярэчыць сваёй стратэгіі, якую ён спрабуе навязаць ужо праз Facebook там некалькі тыдняў ці некалькі месяцаў. Пра то, што Лукашенко мусіць застацца ў бюлетэне адзін. Ніколі ён адзін бюлетэне не застанецца. Будуць вось гэтыя спойлеры, будуць дублёры, які будзе рэгістраваць Цэнтрвыбаркам па загадзе. Ім дастаткова проста выйсці на вуліцу, адзін раз сымітаваць правядзенне пікета па зборы подпісаў, каб Цэнтрвыбаркам залічыў 100 тысяч ксеракопій. Юрий, давайте. Значит, Гайдукевич будзе, правда? Будзе. Цалкам верагодна. Я не старшыня ЦВК, не могу сказаць. Ну, да. ЦВК можа не зарэгістраваць любога, у тым ліку і Гайдукевіча. Але можа і зарэгістраваць любога, у тым ліку і Губарэвіча. Калі яны будуць абодвыя разам з Лукашенко у лісце гэтым, то чым яны будуць адзін ад аднаго адрознівацца? Тым, чым адрознівался Александр Меленкевич у 2006 годзе ад таксама таго ж самого Гайдукевича. Калі памятаеце, был такі персонаж, толькі бацька. З Гайдукевичем, Тому што Александр Меленкевич меў статус... А чым ён адрозніваўся ад Казуліна? Меленкевич мел статус адзінага кандыдата. Ну, это смешно. Ну, Юрась, вот я не могу не смеяться. Змейцер, так само, да? Значит, ідзе 3 кандидата плюс пераможца. Да? В 2006 годзе. Да? 1 з 4 называется адзіным. Чаму? З якога бадуна? Ну, что за глупство? Я вот не разумею. Это магія слова такая, адзіны. Выбарчая кампанія прэзідэнцкая адрозніваецца ад мясцовай ці парламенцкай тым, што ў грамадства хоць на нейкі перыяд прачынаецца ўвага. А што ж там адбываецца на самым версе? Чым адрозніваўся Меленкевич у 2006 годзе? Што за ім было шырокае аб'яднанне. Казуліл успрымаўся як кандыдат спойлер таксама. Кандыдат самавылучэнец. Увага людзей. А я праводзіў кампанію Меленкевича ў Берасцейскай обласці, я быў каардынатарам абласнога штаба. Я бачыў тыя залі, якія былі перапоўненыя ад людзей, якія прыходзілі на Меленкевича. Яны ведалі, што это адзіны кандыдат. Пры этом Казулін мог свяціцца толькі, ну, в Фейсбука хіба што не было яшчэ ў той час, мог свяціцца вот в этой межах сваёй бурбалкі в Фейсбуку і правесці пасля тыя радыкальныя пэўныя дзеянні па выніках ужо кампаніі, за якія і пацярпеў. Ну, ідзе сёння Меленкевич, ідзе сёння Казулін. Мы говорим про заўтра. Мы говорим про гэты 2020 год. Вы рыхтуеце тое самае, што ўчора. Тое самае. Ну, я вам адкажу словамі Олега Гайдукевича. Кінулі сваіх.
забыліся на Гайдуке, на Міленкевіча, забыліся на Казуліна, ідуць далей сваім шляхам. Это правда. Мне было вельмі агідна назіраць, калі пасля 2006 года пачалі цкаваць Міленкевіча. Адбеліватель М, там і так далей, да? І вось Міленкевіч сапраўды мог на пэўны час стаць не адзіным, а просто ўзначаліць. Вось, як я размаўляў з северынцамі, ён кажа, я ж не разлічваю на перамогу, я ведаю, да? Я хочу стаць лідарам нацыі. Вось праз гэтай праймерыс там і так далей з лідарам нацыі, які ўзначаліць увогуле рух супраць дыктатуры, супраць рэжыму. У гэтым штосьці ёсць, сапраўды. Перамагчы на гэтых выбарах немагчыма. А вось у лідары нацыі ёсць патрэба. Чалавек, які мог бы гаварыць тое, што рэальна, мог бы заклікаць на плошчу і адгукнуліся б там 1000, 100 тысячаў, 200 тысячаў чалавек. Да? На сённяшні дзень мы ведаем, што на заклік северынца адгукнецца толькі 1000, нават меней. Таму такі лідар патрэбен. І вось Міленкевіч тады мог стаць такім. А чаму Губарэвіч сёння не можа? Вот это пытанне такое, якое мяне ў тупік нават ставіць. Паглядзіце, вось там інтэрнэт-галасаванне па адзіных там ці шматлікіх кандыдатах, да? Які разрыв у Губарэвіча з северынцам? Не будем уже арыентавацца чыста на інтэрнэт-галасаванне. Ты чаму мы засяродзіліся на на Губарэвіча? Давайте Кавалькову возьмем. Вось ад хрысціянскіх дэмакратаў, якія лічаць сябе партыяй, ці палітычным рухам, да? Ідзе аж 2 кандыдата адзіных. Яны ў партыі дамовіцца не могуць. Што засталося ад руху за свабоду? Правда, Міленкевіч дзесьці ў сваіх берштах жыве, зараз на лецішчы, Лагвінец сышоў, там хто яшчэ, я і не памятаю нават такіх выбітных імёнаў. Застаўся Губарэвіч. Вось Губарэвіч і рух за свабоду. Там нікога няма. У БХД ёсць аж 3. Рымашэўскі, Кавалькова і северынец. Да? Спачатку, хлопцы, дзяўчаты, дамоўцеся ў сваёй партыі, калі вы партыя. Вось камуністы, справядлівы свет, яны яшчэ не вылучылі кандыдата. Хоць хто там можа быць кандыдатам, акрамя аднаго партыі, аднаго лідара, які там ужо 30 год. І так далей. Это ж все вядомыя рэчы. Давайте не будем перабіраць усіх. Ёсць тыя, хто аб'яднаўся ў працэдуру абрання адзінага кандыдата. Можа, як заявіла Ганна Канапацкая, далучыцца да іх таксама. Ёсць 5 чалавек. Ладно, 2 там, не 2 з БХД. Кавалькова мандата партыі на ўдзел не мае. Яны ствараюць мітусню ў сродках масавай інфармацыі. Яны ў сваёй бурбалцы па рэгіёнах маюць у кожным горадзе ад 3 до 15 чалавек, з якімі будуць праводзіць нейкія сходы, і сродкі масавай інфармацыі будуць гэта ўсё адлюстроўваць. Будзе стварацца выгляд, што ідзе нейкая работа. А это не работа, это мітусня. Працаваць трэба з тымі, хто сапраўды супраць Лукашэнкі, супраць гэтага рэжыму, але не згодны на гераізм. Людзі, якія не хочуць выплочваць там гэтыя штрафы, якія за бессэнсовыя акцыі. Юра ж і прапановвае у межах закона, каб это ўсё адбывалася. А ў межах закона гэта значыць па сцэнару Лукашэнкі. Усё. Вельмі простыя адказы на складаныя пытанні па сцэнару, не па сцэнару. Та працэдура, якую мы прапануем, якраз вельмі аб'ектыўная і дазваляе на першым этапе заявіцца вялікай колькасці жадаючых. У тым ліку спадар Владзімир, калі меў такую магчымасць па Канстытуцыі, таксама мог бы заявіцца ці вылучыць свайго кандыдата. Мог бы. 3 месяцы на спаборніцтва. 3 месяцы на тое, каб выбарцы разглядзелі, хто ж прапануе найлепшую прапановах, у каго там найлепшая стратэгія, хто там падабаецца, не падабаецца і так далей. Па фіналу адзін кандыдат, і на яго працуе вся каманда. Іншага спосабу тут ніхто не вынайшаў. Это пытанне дэмакратыі, это базавых рэчаў, якія, на жаль, не культывуюцца у арганізацыі «Свежы ветер». Яны ёсць у руху за свабоду. Калі ў нас абіраецца лідар структуры ці рада структуры, у нас праводзяцца сходы ў рэгіёнах, вылучаюцца дэлегаты, якія на кангрэсе пасля кажуць, мы галасуем за гэтага ці за гэтага. В этом наша моц. А што такое
свежий ветер. Это фікцыя, якая пачала свою дзейнасць фактычна з падману. Давайте не будем уже... Подпісаўшы там некалькі соцен, там, ці тысячу той же самый 1,5 людзей, яны самавесцілі сябе лідарамі, каардынатарамі, іх ніхто не абіраў. Это другая хартая 97. Ну, ведаеце, лідараў і часам не абіраюць, яны абвяшчаюць, а потым усе пагаджаюцца. Часам яны не ведаюць, на што пагаджаюцца. Давайте это самае. Свежий ветер – гэта не партыя, гэта не арганізацыя. У яе няма лідераў. Владимир уже себя весціл палітыкам, наколькі ведаю. Конечно, бо я раблю палітычную справу. Я хочу предухіліць падман і махлярства. І зараз... Замест атаки на Лукашенку пачаў атакаваць тых, хто ёсць на палітычным поле. Это атака на Лукашенку. Барацьба просто за месца, барацьба выбіць сабе некую пляцовачку. Навошта мне ваше месца? Ну что за глупство такое? Так атакуйте Лукашенку. А я не атаковал? Не, вы конечно. почитайте мой лист до Лукашенко у публикации на Facebook, ну, может быть. Ну, я могу и на площади сказать, и что? І што гэта даць? Хто сёння не гаворыць супраць Лукашенко? Прасцей пасылаць людзей на прэс-канферэнцыю да прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў, бо гэта натуральна бяспечна. Тут улада можа не то, што па шапцы не даст, а яшчэ і пахваліць. Вот, глядзіце, яны паміж сабой барацьбу пачалі, а мы будзем з гэтага пасмяхацца. А калі пытанне пра нейкую рэальную бяспеку... Мне не цікава змагацца з вами, да? Я кажу, што кожны... Я і не змагаюся з вами. Не змагайцесь. Я кажу, кожны, хто сёння ідзе удзельнічаць у гэтым махлярстве, памагаты Лукашэнкі. Хто безглузда гэта робіць? Хто там па заданню? Мне гэта не цікава. Яны ўсе дапамагаюць Лукашэнкі стварыць гэтае махлярства. Вось што я кажу. І таму Губарэвіч, там, Черечень, Гайдукевіч, Калякін, мне без розніцы. Вы ўсе дапамагаеце рабіць махлярства. Ну вот мы прапанову, праграму, так бы мовіць, альбо сцэнар магчымай перамогі ад Юрася пачулі, тым не менш. А вось задаюць пытанне спадару Владимиру. А ці мае спадар Владимир рэальныя планы па байкоце з улікам заканадаўства заканадаўчай абароны і абароны, якія дзеянні трэба зрабіць бліжэйшыя 7 месяцаў? Ну, бачыце, моя галоўная задача гэта стварыць у грамадскай думцы, у свядомасці беларусаў стварыць дакладнае ўяўленне пра гэтае махлярства. Я апісаў гэтае махлярство ў паліттэхналогіях 3-го пакалення. Я удзельнічаў у кампаніі «Свежий ветер», быў яе ініцыятарам, а не лідарам. Это розныя рэчы. І мы змянілі, што паказваюць апытанні Вардамацкага і яго БАМу. Мы змянілі значным чынам грамадскае стаўленне. Недарма некаторыя назвалі незалежнасць словам года. Мы выкарыстоўвалі ўсе магчымасці, у тым ліку і мітусню з выбарамі, і вы ведаеце пра кампанію з Каліноўскім. Нават перапіс, і то мы выкарыстоўвалі дзеля таго, каб паўплываць на грамадскую думку. Мы ўплываем на тых людзей, якія не гатовыя ахвяраваць там сваім жыццём, сядзець на сутках, выплочваць штрафы, якія проста сапраўды супраць гэтай дыктатуры. І гэта большасць. І вось на гэтую большасць я разлічваю. Ёсць заканадаўчыя механізмы байкоту? Нема, канешне, нема. Ніякіх заканадаўчых механізмаў байкоту няма і быць не можа. Таму мы прапануем радыкальны, вельмі радыкальны шлях сарваць махлярства, не дапусціць махлярства. І хай сабе мы не можам перамагчы гэты шматлікі АМАП, міліцыю, велізарную ідэалагічную вертыкаль, гэтых 60 тысячаў людзей, якія фальсіфікуюць галасаванне. Гэта мы сёння перамагчы не можам, але мы можам сарваць магчымасць ім гэтае махлярства ажыццявіць. Калі яны не змогуць гэта зрабіць, паўстане урадавы ці палітычны крызіс. Лукашенко не адхіліцца ад улады сам, ён застанецца, але ж ён застанецца не абраным,
а де-факта просто вось по сваіх магчымасцях і ресурсах главой дзяржавы. І вось калі ён будзе не абраным, а такім захопнікам гэтай пасады, то тады можа паўстаць пытанне, калі кансалідаваная грамадская думка пра махлярства і байкот спрацуе, тады мы можам паставіць пытанне пра устаноўчы сход і пераўсталяванне, перазагрузку дзяржавы. Да? Бо нам не патрэбна дыктатура. Ні Лукашэнкі, ні калі на месцы Лукашэнкі будзе абраны Губаревич, ці Гайдукевич, ці яшчэ хтосьці. Я выбачаюся. Вот я, может быть, веру, что может так здарыцца, что вы пераканаеце Губаревича і ўсіх астатніх прадстаўнікоў дэмакратычных сіл адмовіцца ад удзелу ў выбарчай кампаніі. Губаревич фантазии не верить, как бы Губаревич практик. Тут але все одно застануцца Гайдукевич, застанецца, может быть, той же самый Чэрычань, застануцца, может быть, з'явятся какие-нибудь новые Улаховичи. И что? Вот все одно отбудется. Глядите, значит, калі вы читали мою программу на 2020 год, то там, акрамя інфармацыйнай кампаніі, якую мы разгортваем, там ёсць яшчэ пункт, звязаны з мобінгам, булінгам і тролінгам тых, хто памагае Лукашэнцы. Конечно, сёння мне вельмі прыкра, што я вымушаны накіроўваць вось свае гэтыя крытычныя і нават вельмі радыкальныя выказванні ў адрес Губаревича, Северинца, людзей, з якімі мы маглі б разам рабіць вось гэтую справу, зрываць задумкі ўладаў. А вось калі б яны далучыліся да гэтага, то пасля гэтага, да, застанецца Гайдукевич. Чэрычань знікне, як знік ужо гэты самы, як яго там звалі, першы, хто заявіўся на выбары з Вілейкі, Ющук. Да? Гэтыя людзі знікнуць вельмі лёгка, калі яны будуць бачыць, што большасць супраць іх. А вось калі б да мобінгу і булінгу далучыліся б Губаревич, Северинец, усе палітыкі, то мы б змаглі б спыніць і Гайдукевича. А сёння Гайдукевич і Губаревич робяць адну справу, яны заадно. І таму, ведаеце, вось таму мне і прыходзіцца сёння спрачацца з гэтымі людзьмі. А чаму я іх не магу пераканаць? Ну, таму што, ведаеце, ну, давайте так. Гэта ж сцэнар адзінага прыдуманы не ў Беларусі. Ён прыдуманы заходнімі кансультантамі ці там экспертамі, лузерамі прычым, да? Бо ўсе кемлівыя і паспяховыя кансультанты, палітолагі, паліттэхнолагі заходнія, яны працуюць на свае краіны. А вось лузераў, ну, патрэніруйцеся на Беларусі, да? І колькі я ведаў вось гэтых усіх дапамагатых там дарадцаў па Беларусі там з часоў яшчэ Паўла Казанецкага, там Балаша Ярабіка, там і іншых, да? Усе яны лузеры. Да, і яны даюць парады вельмі дрэнныя. Конечно, замежныя дзяржавы не могуць умешвацца ў нашыя палітычныя працэсы, але дзяржавы. І ніхто не забараняе умешвацца прыватным фондам, партыйным дапамагатым, ну, калі зараз там ёсць. Мы слухаем разважанні ні пра што, якія просто не маюць пад сабой фактуры. Я ведаю, што ні пра што. Все ведаюць, што грошай на гэтыя самыя, на эту кампанію грошай на кампанію даюць самі кандыдаты. Нема. Прынеслі нема. Унёскі і будзем за іх заплаціць штрафы тых людзей, якія паўдзельнічалі ў пратэстах у снежні, Северинец не можа. Ён тут, вось, калі ён з бульбай разважаў, ён казаў, я адказваю за свае дзеянні. Ну, ідзе адказ. Вось людзей штрафуюць, да? Северинец, ты выклаў гэта са сваёй кішэні, каб кампенсаваць ім гэтыя страты. Ты за ўсіх адседзеш. Не, ты сваё адседзеш, але хто сядзіць зараз, чым ты адказваеш за гэта? Грамадства салідарна збірае на штрафы. Гэта таксама збірае ў тым ліку свежий ветер, да, уже забрал больше за там 25 тысяч долларов там на дапамогу. Збіраюць грамадства, а не палітыкі. Тыя палітыкі, якія не адказваюць за свае дзеянні. І я не буду выкрываць это. Юрась, чаму ўсё ж таки вот растлумачце, чаму не можа вас ніяк аргументацыя ўжо шматдзённая, шматмесячная спадара Владимира вас і ваших калег пераканаць, што вы працуеце на легітымізацыю рэжыма? Кажу, што жыццё ў чалавека оно мае такія цыклы. Вось, как бы, мобінгам і булінгам звычайна займаюцца ў дзяцінстве, але напэўна ўжо пасля
гэта ізноў надараецца ў жыцці у чалавека, калі гэта лічыцца як нейкія дзейсныя такія метады ў дачыненні да апанентаў. На гэта ўсё, канешне, можна глядзець толькі са ўсмешкай. А што тычыцца матывацыі, я не буду тут нейкія тэорыі заговора разводзіць, як это любіць з мовы рабіць спадар Уладзімір. Я ацэню проста вынікі, што гэта робіцца. Сёлета год прэзідэнцкіх выбараў. Лукашенко да гэтых выбараў падыходзіць як ніколі слабым. На то, што адбываецца на ўсходзе, то, што адбываецца з Расіі, это відавочна паўтарацца не трэба. Дзверы на захад, такія адкрытыя, яны таксама патрабуюць увесь час выканання пэўных умовах. Можа быць, яны зараз не на першым плане, гэтыя пытанні правоў чалавека, палітычных рэформаў і так далей, но яны не знятыя з павесткі. І на гэту павестку ёсць магчымасць, у тым ліку і ў нас, уплываць праз тыя ж самыя еўрапейскія структуры. Але што робіцца зараз унутры Беларусі? Сіламі часткі грамадзянскай супольнасці ці новых палітыкаў, якія ствараюць новыя рухі, аказваецца дапамога Лукашэнку. То есть ідзе атака на яго палітычных апанентаў, каб зачысціць гэта поле. Бо і та атака ідзе на тых пляцоўках, дзе, тут трэба прызнаць, таксама працуюць і з'яўляюцца слухачамі гэтых ідэяў, бредовых ідэяў. Часткова і сябры нашых партый, нашых структураў, якія пасля бы актыўна ўдзельнічалі ў кампаніі і працавалі на адзінага кандыдата ці актыўна ўдзельнічалі ў назіранні, яны трапляюць пад уплыў гэтых ідэяў. Бо людзі, якія будуць працаваць на Гайдукевіча, не слухаюць, яны нават не заўважаюць, яны не ведаюць пра існаванне гэтага свежага ветра і так далей. То есть для гэтых кандыдатаў ствараюцца лепшыя ўмовы. Для самога Лукашэнкі в аслабленым ягоным стане ствараюцца цудоўныя ўмовы. Не будзе адзінага кандыдата, можна рэгістраваць каго заўгодна, заносіць бюлетэнь, ствараць імітацыю выбара для выбарцаў, якія даведаюцца пра персоны ўжо пасля рэгістрацыі, калі прыйдуць на выбарчыя участкі, калі за тыдзень пачытаюць усе тыя праграмы, і яны пабачаць, што альтэрнатывы Лукашэнку няма. Яны ж не даведаюцца пра то, што спадар Уладзімір піша ў Фейсбуку. Ніхто туды не ходзіць гэта чытаць, ніхто да канца нават не дачытвае гэтыя тэксты. Но людзі будуць бачыць, што пры наяўнасці фармальнага выбара 3, 4, 5 асобаў у бюлетэне альтэрнатывы няма. Кожны з іх, это Гайдукевіча, гаворыць тое ж самае, што і Лукашенко. Гэта значыць яшчэ большы віток апатыі, гэта немагчымасць нешта змяніць, гэта выбар паміж тым, каб змірыцца альбо з'ехаць з Беларусі. Вот то, на што працуе Владимир Мацкевич. Зміцер, мне літаральна некалькі словаў. Калі ласка. Значит, я не змагаюся з Гузбаревичем, я не змагаюся з нашими палітыкамі. Як Бульба мне заўсёды кажа, не звяртаю увагі на гэта, да, і ці як Быкоўскі піша, на палітычных пігмеяў. Але справа вось у чым. Калі я пачынаў кампанію за незалежнасць ці супраць аншлюсу, я не кранаў нікога з палітыкаў, акрамя Лукашэнкі. Я казаў, што Лукашенко гэта слабае звено, і менавіта Лукашенко можа здаць зараз нашу незалежнасць. І не я, а менавіта нашыя палітыкі пачалі цкаваць мяне. За гэтую кампанію казалі, што гэта ветракі, як вельмі лагодна кажа Юрась. Хтосьці казаў больш жорстка пра гэта і так далей. Тым не менш, кампанія разгарнулася, і за год мы разгарнулі кампанію. І зрабілі ўплыў на грамадзянскую свядомасць. Зараз сілаў меней у нас, бо незалежнасць – это все ж таки высокая каштоўнасць. А вось гэтыя простыя рэчы, пра якія мы гаворым, яны даказваюцца толькі 2 шляхамі. Гэта логіка, і логіка ў нас железная, і гэта эмпірика. Як кажуць, жыццё пакажа. Паколькі я намаганняў прыкладаў вельмі шмат для таго, каб аб'яднаць апазіцыю свой час, і Юрась пра гэта таксама ведае і так далей, то я ведаю таксама, хто гэтаму замінаў і як гэта рабілася. І ў гэтым выглядзе вось прыйдзе прыкладна жнівень гэтага года, і ўсё адбудзецца так, як задумаў Лукашенко, па сцэнару гэтага Лукашенко, і зноў мае апаненты, якія дапамагалі яму ажыццявіць яго замысел, будуць казаць: Мацкевіч, ты ж наш замінаў, ты ж нам мешаў. А это яны мне мешаюць. Яны мешаюць сарваць сёння замысел Лукашенко.
Адзін аднаму перашкаджаеце, з аднаго боку тыя, хто бярэ ўдзел, другія боку хто хоча байкатаваць. А мяне вот такая ідэалістычная карціна складваецца ў галаве, калі вот узялі і ўсе гэтыя і байкотчыкі, і антыбайкотчыкі, ці ўдзельнікі, неўдзельнікі узялі і аб'ядналіся ў адну нейкую кампанію. Чаму такое немагчыма? Ну я-то лічу, што ў прынцыпе гэта магчыма. Для гэтага варта зрабіць некалькі чыннікаў, але гэта ўжо абмяркоўваецца ў больш вузкіх фарматах і на сродкі масавай інфармацыі выносіцца ўжо як вынік. Бо гледачі, якія не ўдзельнічаюць у палітычных працэсах, яны не ведаюць, што адбываецца па-за экранам, па-за сродкамі масавай інфармацыі. А там шмат што адбываецца. Шмат што. І вырашаць вось гэтае пытанне пра аб'яднанне трэба там. Я нагадаю Юрасю маю спробу, нашу спробу аб'яднання ў 12, 11, 12 годзе, калі былі два уплывовых рухі. «Гавары праўду» з Некляевым і яшчэ з Меленкевічам «Рух за свабоду». І Юрась тады удзельнічаў у гэтым. Не на бачным, не на экране, а удзельнічаў у гэтым як коаардынатар «Руху за свабоду». Ну і хто зламаў тое аб'яднанне? Чаму яно не адбылося? Ведаеце, это ж махлярства называць сёння кааліцыю, якая ўдзельнічае ў праймеріз, аб'яднаннем апазіцыйных сіл. Нема там ніякага аб'яднання. Яно нічым не лепшае, чым тое, што было ўсе гады, калі там донарам, грамадству высоўвалі, нібыта мы аб'ядналіся. Ну як аб'яднаюцца, якія аб'яднанні паміж Северынцам і Губаревічам? Ну каго вы імкнецеся падмануць? Добра, на заканчэнне пераканаеце вот спадара Владимира і аб'яднаецеся що ж таки хаця бы ў межах апазіцыі вот мы уже аб'ядналіся і сюды я прыйшоў якраз на рады, дзе разам з Северынцам за адным столом мы планавалі далейшую нашу дзейнасць са спадаром Владимировичем Мацкевічем. Я думаю, што таксама все вельмі проста можна зрабіць. Дастаткова дамовіцца не атакаваць адзін аднаго. Калі то, што вы дэкларуеце, ваша там мэта і ваша дзейнасць скіравана на звяржэнне там Александра Лукашэнкі, калі ласка, вот сканцэнтруйцеся. Рабіце то, што можаце, пакажыце, што нечага можаце дасягнуць в рамках сваёй стратэгіі. Мы таксама гэта робім, гэта таксама наша мэта. Я думаю, што разам тады мы прыйдзем да яе. Як сказаў кот з мультфільма, давайте жыць дружна. Юрась Губаревич, Владимир Мацкевич, Зміцер Лукашук, сумесны стрым, Еўрарадыё, Е-прамова. Пажывём, пабачым, чым усё скончыцца.